Святочныя мерапрыемствы ў Мірачоўшчыне пачаліся з ускладання кветак да першага ў Беларусі помніка Тадзеушу Касцюшку, які быў усталяваны тут летась. Галоўнай падзеяй стала адкрыццё мастацкай выставы «Сын сваёй радзімы» у музеі-сядзібе. Живопись алеем, пастели, гипсовые рельефы, акварели и мастацкие фотоздымки. У экспозиции каля 20 работ. Усе яны вынік пленэраў у Мірачоўшчыне, студентаў и выкладчикаў Брэсцкага университета імя Пушкина. Осенью прошлого года мы сюда приезжали, и вот таким образом получилась у нас выставка. Выставка, которая посвящена памяти Тадзеуша Костюшка. Кто-то делал фотоэтюды, кто-то делал зарисовки, кто-то вот решил делать сюжетно-тематические композиции, портрет его. На адкрыццё выставы завіталі прадстаўнікі кіраўніцтва Івацэвіцкага района, дэпутацкага корпуса, кіраўнікі шматлікіх грамадскіх аб'яднанняў і фондаў імя Тадзеуша Касцюшкі. Таксама штогод у дзень яго нараджэння сюды прыязджаюць прадстаўнікі цэлага шэрагу дыпламатычных місій у Беларусі. Дарэчы, гэтая выстава адбылася ў тым ліку і дзякуючы падтрымцы Генеральнага консульства Рэспублікі Польшча у Бресте. Это был человек, который боролся за свободу везде, где он находился. И человек, который были очень близки тоже идеалы свободы каждого человека, каждого народа. И я думаю, что это место, которое сильно объединяет людей. Для мяне вялікі гонар быць сёння тут, каб выказаць даніну павагі Тадзеушу Касцюшку. Ён быў патрыётам не толькі сваёй краіны, але патрыётам усяго свету. І ў маёй краіне, ў Злучаных Штатах Амерыкі, ён адыграў вельмі важную ролю ў вайне за незалежнасць. Таму ён карыстаецца вялікай павагай усіх амерыканцаў. Выстава «Сын сваёй радзімы» будзе экспанавацца ў мемарыяльным музеі-сядзібе Касцюшкі да канца красавіка. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».